Чалавек не ўзнікае так, ён збываецца, адбываецца, як ратай, як дзівак, як мастак, ад якога свет адбіваецца. Чалавек не знікае так, быў кішэні вякоў пятак. Ён сціраецца аб дарогі, разбіваецца аб адчаі, пераходзіць ва ўсе трывогі веку, што яго прыручае. Перш чым вочы заслоняць векам, чалавек хоча стаць чалавекам. Добры дзень, прыхільнікі беларускай паэзіі і беларускага слова. Сёння з вамі мы бліжэй пазнаёмімся з вядомым беларускім паэтам Рыгорам Барадуліным. 24 лютага споўніцца 90 год з дня яго нараджэння. Рыгор Барадулін – паэт яркага і шматграннага таленту. У яго зборніках вы знойдзеце творы на розныя тэмы. Кожны верш прымусіць чытача марыць, разважаць і думаць. Радзіма Рыгора Івановича Барадуліна – Ушаччына, адзін з маляўнічых куткоў віцебскай зямлі. Тут ён нарадзіўся на хутары Верасоўка. Тут упершыню пачуў матчыну песню і матчыну мову. Дзіцячай радасці будучы паэт спазнаў небагата. Падчас вайны ў 1944 годзе загінуў яго бацька Іван Рыгоравіч. Не выйшаў ты і ў гэты раз мяне спаткаць, паднесці рэчы. Ля весніц толькі зноў твой вяз крануў галінамі за плечы. Ты мне не падасі рукі, глядзіш удаль з-пад шкла партрэта. Ці бачыш вырас сын які? Скажы хоць слова для прывета. А я чакаў з усіх дарог цябе ў 44-м летам. Калоны ні адной не мог я прапусціць за хапкам кветак. Хацелася пачуць: сынок, і крыкнуць радаснае: тата! Бацькоўскім быў мне кожны крок. Усё ішлі салдаты. І ў суровую блакаду, і ў цяжкія пасляваенныя гады сагравала Рыгора Барадуліна матчына сэрца. Ёй, любай маці, Акуліне Андрэевне, ён быў удзячны ўсё жыццё. Ён выказваў сыновую удзячнасць матчынай хаце, матчынаму слову і матчынай песні. Па словах Рыгора Барадуліна, мама яго, хоць і была малаадукаванай, але была вялікім знаўцам роднай мовы. Калі што-небудзь і зраблю, дык гэта дзякуючы роднай мове, матчынай песні, дзякуючы той, ад каго з калыскі чуў непераўзыдзеныя па сваёй ранішняй чысціні, даскону дарагія сэрцу напевы, маме Акуліне Андрэевне. Толькі родная мова можа даць крылы для творчага ўзлёту, пісаў паэт. Ты ад маці, ты матчына, беларуская мова, зорамі растлумачана, сэрцу кожнае слова. Ты як раніца шчырая, маеш цёплыя рукі, і вяртаюцца выраі, толькі б чуць твае гукі. Там, дзе ёсць ты, пагоднее, дзе няма, там зімова. Будь для ўдзячных паходняю, беларуская мова. У 1954 годзе, пасля заканчэння Ушацкай сярэдняй школы, Рыгор Барадулін паступіў на філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Менавіта на студэнцкія гады прыпадае пачатак творчага самасцвярджэння паэта. Першы яго зборнік «Маладзік над стэпам» 1959 года стаў прыкметнай з'явай у літаратуры. Пра маладога аўтара загаварылі як пра цікавага творцу. Пасля заканчэння універсітэта паэт працаваў у рэдакцыі часопісаў «Бярозка» і «Полымя», выдавецтве «Беларусь», а больш 20 гадоў аддаў выдавецтву «Мастацкая літаратура»,
у якім працаваў з 1972 года. За гонар лічылася, калі кнігу маладога аўтара рэдагаваў Рыгор Барадулін, а яшчэ больш ганарова было, калі ён пісаў прадмову. Але самым галоўным у жыцці Рыгора Барадуліна заставалася творчасць. Ён аўтар больш за 100 кніг, вершаў, гумару, твораў для дзяцей, эсэ і ўспамінаў. Выдаў 26 зборнікаў перакладаў з іншых моў свету, а яго кнігі перакладзены на 40 моў свету. Адна з галоўных тэм творчасці паэта – гэта родная мова, яе гісторыя і прыгажосць. «Без мовы я нішто», – прызнаваўся творца. «Няма мовы, няма паэта. Беларускае слова для мяне – абсалютна ўсё. Я ім дыхаю, я ім бачу, я ім гавару, я ім жыву, я ім хаджу. Я не ўяўляю сябе без беларускага слова. Адабраць яго ад мяне я буду нямы, глухі і нерухомы. Я буду мёртвы». Не руш ранішні, роднае слова, мне шукаць цябе, покуль гляджу, пад зялёным крылом верасовак, пад крысом і спякоты і дажджу. Слова, што як нарог для ратая, як для ластаўкі, строму вільчак, ад якога на небе світае, ад якога яснее ў вачах, а пашчасціць, натрапіцца неруш, зазвіняць недзе промні наўзбоч. Неруш свой панясу я аберуч, як слязіну з матуленых воч. Ад абразы, ад позірку злога, шлях заблытаўшы для наслання. Неруш ранішні, матчына слова, мне як бору цябе засланяць. Зямля бацькоў для паэта – гэта самая галоўная каштоўнасць у жыцці. У сваіх вершах ён заклікае не забываць родныя гнёзда, трымацца бацькоў і бацькаўшчыны. Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем, каб душою ты стаў чысцей і не страціў святое штосьці. Характарызуецца разнастайнасцю жанраў. У яго вершах адкрываецца хараство мовы, мудрасць беларускага народа, яго традыцый і звычаяў. Мы больш сваёй ахвярнасцю вядомы. Мы, беларусы, мы народ такі. Ахвотна забываем, што мы, хто мы, згадаюць нашай памяці вякі. Мы сціпласцю сваёй здаўна вядомы, саміх сябе хваліць нам не з рукі. Хай слабакі аж падаюць ад стомы, на плечы ўзяўшы пых і мех цяжкі. Мы ўсім сваёй гасціннасцю вядомы, надзейныя сябры і дружбакі, і госць і падарожны ў нас як дома, а злым і травы колюцца ў бакі. Гатовы ўсё аддаць, і тым багаты. Мы, беларусы, мы народ такі, што з краю небяспекі нашы хаты, пра гэта не забудуць чужакі. Яшчэ ва ўніверсітэце Рыгор Барадулін пазнаёміўся са сваёй будучай жонкай Валянцінай. Нас з Рыгорам пазнаёміў Мікалай Піпчанка, які вучыўся з ім на адным курсе. Гэта было ў 1957 годзе, калі я паступіла на першы курс філалагічнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Аднойчы Піпчанка прапанаваў Рыгору: «Хочаш, пазнаёмлю цябе з першакурсніцамі?» І вось яны прыйшлі ў наш інтэрнатаўскі пакой знаёміцца. Рыгор адразу не спадабаўся мне. Худы, валасы дыбам, нос здаровы.
А яшчэ голас. Я доўгі час цярпець яго не магла, бо ў Грышы голас быў як у каменданта нашага інтэрната. Пакуль прывыкла, Рыгор Барадулін доўга чакаў узаемнасці ад сваёй Валянціны, аж 4 гады. Можа, таму і некаторыя вершы яго пра нераздзеленае трагічнае каханне. Я ўсё сваё жыццё да вас ішоў, але здарожыўся на паўдарозе, і зараз у маркоце і трывозе хацеў бы ў ранні шлях падацца зноў. Ды гэты шлях дачасна звечарэў. Ён іншых вёў, ён іншым быў кароткі. Святкуючы сваёй самоты ўходкі, мой цень туляўся ля бязгнёздных дрэў. А вы не дачакаліся мяне, бо пра мяне не ведалі нічога. Што вам мая маркота і трывога? Бо пазнаёміўся я з вамі у сне. Мы не сустрэнемся, як вастравы. Спагады зорка не ўзышла над намі. Не грэбуйце, хаця, маімі снамі. І ў сне, хаця, мне вернай будзьце вы. І ўсё ж такі Рыгор Барадулін і Валянціна Міхайлаўна ажаніліся 23 лютага 1961 года, а праз год у іх з'явілася дачка Ілона. не магу сказаць, што пакахала Грышу за ягоную паэзію. Ён спадабаўся мне проста як чалавек, і ўсё жыццё я цаніла яго найперш як чалавека і толькі пасля як паэта. У 1992 годзе Рыгор Барадулін стаў народным паэтам Беларусі. Акрамя таго, ён быў узнагароджаны ардэнамі «Знак пашаны», «Дружба народаў», медалём Францыска Скарыны і іншымі. Паэта не стала 2 сакавіка 2014 года. Па яго запавеце яго пахавалі на Ушачыне побач з маці Акулінай Андрэевнай. Але і сёння барадулінскае жыватворнае слова працягвае рунець, красавець, налівацца і жыць. Пакуль жывеш, развітвайся з жыццём. Штогодна, штогадзінна, штохвілінна. Твой кожны дзень забраны забыццём. Лічы сваім найбольшым адкрыццём. Ты з дрэва часу кволая галіна. Штодня вядзі з самім сабою бой, каб клопаты цябе не пахавалі. Жыві надзеяй, мараю слабой, што свет трымаецца адным табой. Зракі ўсё забыцця намерам хвалі. Старайся не ў дзяльбе, а ў малацьбе, каб вымалаціць з цемрачы праменне. Ляж з моршчынкай ва ўсмешцы на ілбе, каб недзе ўспомніла жыццё цябе у незваротнай вечнасці імгненне. Чытайце кнігі Рыгора Барадуліна і прыходзьце да нас у Пружанскую бібліятэку.